Зараз я іду ў рэдакцыю краязнаўчай газеты, каб пагутарыць з галоўным яе рэдактарам на важную тэму – кніга памяці. Но, Татьяна, справа в тым, што краязнаўцы добра ведаюць пра гэтую кнігу, таму што яна, лічу, у іх стала настольнаю кнігаю. Але трэба ведаць, што кніга памяць выдавалася на працягу 30 гадоў. Пачыналася пры Савецкім Саюзе і заканчивалася уже в Республике Беларусь. Эта книга называется историко-документальная хроника кожного района Беларуси. Кожного района. У нас 115 районов, и в каждом районе есть своя книга памяти. Есть нават по 2 тома. Есть своя книга памяти у Минску, у Бобруйску и у іншых городах нашей краины. Над книгой памяти працавала целая велизарная группа людей, и в каждом районе были створаны свои комиссии. Эти комиссии складались из историков, библиотечных работников, из музейных работников и краязнаўцаў. Вот это хроника летопису кожного района, где отзначены не только историчные памятные месцы, але и люди, которые отдали свое жыццё за нашу родину. Я памятаю, вы некалі выказваліся адносна неабходнасці дапаўненняў і зменаў, якія трэба ўнесці ў кнігу. Менавіта так я выказваўся, это на сторонках краязнаўчай газеты падчас некаторых сабранняў, канферэнцый. Так, улічваючы, што кніга стваралася на працягу 30 год, то за гэты год прайшлі велізарныя змены. Не толькі в сацыяльнай пабудове нашай краіны. Великие змены адукацыйныя, скажем, культурныя, гістарычныя змены. І гэтыя змены павінны быць адлюстраваны уже як дапаўненне кнізе памяці. Ну, напрыклад, факт. В советский час вельмі осторожно относились до так званой войны, советско-финской войны. Ну, она по-другому называлась неведомая война, про якую мало кто говорил. В этой войне погибла велизарная колькость советских людей. Больше 100 тысяч человек загинуло в этой войне. И книга памяць маўчыць про гэтыя падзеі. Это людей, которые отдали свое жыццё за родину. Яны павінны знайсці тут адлюстраванне в этой книге. И таких плямаў, таких темных плямаў у книге достаточно много. Ну, хотя бы взять вот первая книга «Память Шумилинского района», якой я принимал удел в стварэнні этой книги. Вот. Тут вся историчная частка складается с 4-5 сторонок. Что это история Шумилинского района, а все остальное это уже досягнение района, досягнение людей района. То, что тут треба, конечно, как было, але история района потребует удокладнений, великих удокладнений. Мой зворот как раз до тых людей, кто и займаўся, до тых, кто займаўся менавіта стварэннем гэтай кнігі памяць, і да новых сяброў краязнаўцаў, якія маглі на грамадскіх пачатках пачаць выдаваць гэтыя змены, укладывать гэтыя змены і дапаўненні. Я упэўнены толькі ў адным, што дзяржава, якая и была инициатором стварэння книги «Память», падтрымае наши намаганні, нашу инициативу.
Я спадзяюся, што падтрымаеце. Дзякую, Владимир Александрович. Сябры, будзем вельмі ўдзячны, калі вы зробіце рэпост гэтага відэа і падтрымайце каментарамі.